Цаткін. Плынь парыжскага танца. Часам аднаго позірку на мастацтва дастаткова, каб яно працяла цалкам і пасялілася ў кожнай клетцы цела. Так раней адбылося з Осіпам Цаткіным, які меў здольнасць выражацца праз фарбы, праз гліну і праз стропы. Аднакласнік Шагала пасля серыі урокаў Юда Ляпена ў родным Віцебску накіраваўся ў Англію. Гэта была не проста дарога па загаду бацькі, гэта быў першы пункт пошукаў мастацтва, а дакладней пошукаў сябе ў ім. Цаткін заўсёды знаходзіў час для творчага развіцця, бо ўжо зразумеў. Гэта яго не адпусціць, мастацтва будзе справай жыцця. Праз 4 гады пасля пераезду ў Англію ён накіроўваецца ў Францыю, у Парыж. Як і другія мастакі вулля, праз пэўны час кінуў класічную адукацыю, што і дазволіла яго мастацтву ў будучыні танчыць свабоднымі формамі. Скульптура, як галоўнае пакліканне Осіпа Цаткіна, шматзначна ўплывала на выяўленчае, бо творца быў здольны гэтак жа гуляць з прасторай у плоскасці, а таксама унікальна адбіваць матэрыяльнасць пустэчы і абстрактнасць рэчаіснасці. Як літаратар, Осіп Цаткін разводзіў фарбы сродкамі мастацкай выразнасці і не пазбаўляў холст паэтыкі, якая бы захоўвае рыфмаваныя рытмы. З 1915 года асабліва пекельнай ранай у творчасці мастака адбівалася вайна, праз якую Осіпа Цаткіна нагнала хвароба. Адна з ранніх работ мастака, якая выяўляе перыяд знаходжання ў французскай арміі, была адкрыта цэнтрам даследавання ў яго творчасці ў 2005 годзе. І зараз знаходзіцца ў Парыжскім музеі Осіпа Цаткіна. Праз 3 гады пасля дабравольнага далучэння да службы ў якасці санітара мастак разам з сябрамі ладзіць выставу, якая збірае ваенныя сцэны і эмацыйнасцю выклікае неслабую ўвагу. Поспехі на выставах паступова замацоўвалі за Осіпам Цаткіным тытул мастака, чый талент прызнаецца і паважаецца, і гэтым давалі нагоду арганізацыі таксама і персанальных выстаў творцы. Канцэнтрацыя руху і жыцця заўважаецца ў яго работах і выяўляе аблічча пачуццяў, якія не застынуць, каб быць натурай, і могуць быць адлюстраваныя толькі чуллівым пензлікам. Падчас самага прадуктыўнага этапу сваёй творчай кар'еры Осіп Цаткін таксама жыве ў Парыжы. Можна сказаць, што гэты горад стаў найбольшым правакатарам яго творчых спробаў. Задакументаваў тое, як Осіп Цаткін стаў мастаком сусветнага палёту і адкрыў невядомыя дагэтуль вяршыні адлюстравання плыні думак.